Як кажуть, пайшло-паехало. Прывітанне, мае шановныя сябры. Вітаю вас на чарговай трансляцыі Евротрак сімулятару. Добра, бачу ўжо, што зрэагавала наш YouTube Studio. Гэта мы можам прыкрыць, знайсці нашу трансляцыю на нашай старонцы. І ўжо паціху пачынаць. Вось ён гук. Хіба што вы яго чулі. Добра. Ну што, так бы мовіць, можам прыступаць до нашай гульні. Дакладна запускаемся і адкрываем адразу, адчыняем нашу вкладку, якая тычыцца даставак неабходных нашых грузаў. Апошні раз на мінулым тыдні я трошки заблукаў у тым, што я зрабіў, што не зрабіў, бо напрыканцы Industry Standard у нас выявілася адна нестыкоўка. Яна тычылася менавіта грузаў, якія я павінен быў яшчэ адвезці, якія я ўжо зрабіў. Вось, і не хапала аднаго. Дзякуй Богу, на выходных не хапіла часу, каб гэта ўсё высветліць. Я знайшоў, дзе зрабіў памылку, і на бягучы момант нам усё, што трэба. Гэта трошки шанцаванне, бо ў нас ёсць такое прадпрыемства, як Вільё, і адное мястэчка, якое называецца Колвала. І мы там ніводнага разу не былі. Разумееце? Халера, вось гэта шанец. Трэба яго лавіць, як кажуць, за хвост. І цягнуць на сябе. Так, добра. Калі не памыляюся, гэта было з Рэзакна, правда ж? Не, з Шеффілду? Не Шеффілда, вось. З Вільнюса. Нам трэба перанесці ўся ў Вільня. Так, ці наша Вільня. Прывітанне, бачу, што нехто ўжо далучыўся. Я толькі пачаў, а вы ўжо тут. Вельмі прыемна. Добра. Так, нягледзячы на тое, што мне лепш за ўсё было б адпачыць, але я лічу, што можна проста ехаць. І там ужо па дарозе недзе адпачнем. Калі возьмем гэтую дастаўку, гэты груз. Вось, прыгадаю, што наша мэта ў Евротрак сімулятары гэта зрабіць абсалютна 100% дасягненняў, якія маюцца ў ёй. Гэта будзе даволі складана. Industry Standard, і гэта яшчэ не самае складанае дасягненне, якое можна тут атрымаць. І нават блізка. Таму што ўсё, што ад нас патрабуецца, гэта узяць прычэп, завесці яго ў мэтавую кропку. Вось, і атрымаць цудоўны гук, які азначае, што гэтая дастаўка пайшла ў залік. У нас наперадзе яшчэ будзе наступнае, больш цяжкое дасягненне, якое называецца Pathfinder, то бок пашукальнік ці пашукавік шляху. Вось, і там трэба нам будзе адкрыць тэрыторыю Евротрак сімулятара. Усё абсалютна на 100%. То бок пабываць у кожным закуточку, на кожнай базе, на кожнай дарозе і на кожнай паліўнай станцыі. Вось, таму план на бліжэйшы стрым, то бок на бягучы стрым, ён заключаецца ў тым, каб мы зараз адвезлі 2 заказы, менавіта столькі, ні больш, ні менш. А потым мы будзем ўжо да першай гадзіны дня адкрываць мапу на той мясцовасці, дзе мы будзем знаходзіцца. Калі гэтую краіну я ўжо адкрываў, вось, і яна адкрытая на 100%, тут такая статыстыка маецца, я вам зараз пакажу. Вось, то працягнем, перанесемся ў іншую краіну і працягнем ужо там. Давайте возьмем заказ, я вам зараз мапу светавую, ды тое, што ўжо адкрыта ў мяне. Усё гэта вы пабачыце. Zadanie wykonane. Odmeldowuję się.
Так, добре. Бяжем у Ковала. Так. Добре, замову взяли, тому показую. Ось наша світовая мапа, агулам яна зараз адкрыта на 74,71. А нам трэба, каб было 100. Просто паглядзіце на маштаб. Бачыце, яшчэ колькі трэба будзе адкрываць. Вось. І што ў мяне адкрыта? Як бачыце, злева амаль што ўсе краіны, засталась только Эстонія і Аўстрыя. Пасярэдзіне вельмі мала. Ну і з правага боку таксама я лічу, што мала. Усё наперадзе. На мінулым тыдні мы адкрывалі, калі не памыляюся, Латвію. Вось на 87,52 адкрылі. Зараз, карацей, будзем глядзець, як у нас усё складзецца. Вось, і будзе бачна, куды мы поедем, што мы поедем. Галоўнае, што мы поедем. Нейкую цыстэрну трэба весці, і нават не паглядзеў, што гэта. А насамрэч гэта і не важна. Моя мета заключаецца не ў тым, каб весці спецыфічныя грузы, а ў тым, каб, як я ўжо казаў, зрабіць 100% дасягнення ў гульне. Калі што, гэта дасягненне не фіксуецца ў Steam. Добра, прышапіліся, паехалі. У нас наперадзе даволі доўгі шлях, то бок мы будзем спаць, мне падаецца, аж на 2 разы. Зараз вось пакуль выедзем з Вільні, і там ужо... Там нам патрэбна будзе, калі што, на пароме нават плыць. Слухайце, магчыма, удасца нам даехаць да парому. Ну, паглядзім, давайте наперад аб гэтым не разважаць, бо мне падаецца, мы проста згубім час. Вось, ну тут напэўна, мы зараз выйдзем з гораду ды пачнем. Прывітанне ўсім, хто далучаецца, бачу, што лічыльнік расце патроху. Мне вельмі прыемна, што вы у такі час, у такую раніцу абігаеце мой стрым. Дарэчы, я зараз узгадаў, што трэба, каб сёння з'явіўся ў мяне на трансляцыі ці Вожык, ці Ян, каб з імі ўжо абмеркаваць астатні план, які ў нас застаўся. Гэта на заўтра, магчыма, увечары будзе стрым. А 7 вечары па Варшаве, калі вы там у Беларусі ці ў Кіеве, ва ўкраіне, то, магчыма, гэта будзе ў вашых шыротах 8 гадзіны вечара. Карацей, мы будзем у траіх, як мінімум, гуляць у Helldivers. Такі шутан кааператыўны аб касмічных марпехах, якія нясуць дэмакратыю з дапамогай кулямётаў і ядравай зброі. Ну, такі вось саркастычны шутер. Што гэта за труба такая высокая з правага боку? Гэта ж не может быць ядравая станцыя, правда ж? Я не памятаю, пад Вільняш нема яе. То бок гэта нейкая ТЭЦ. Так, паколькі мы будзем ехаць зараз праз усе балтыйскія краіны, гэта азначае толькі адное. Ехаць мы будзем даволі марудна. Гэтых я апярэджу.
Таму што тут шмат скрутаў, шмат паваротаў. Ай, карацей. Skręć w lewo. Не вельмі мне падабаецца, калі што па балтыйскіх краінах ездзіць. Все ж таки, калі ты трапляеш у нейкую там Аўстрыю ці Германію, ці мне яшчэ падабаецца вельмі Францыя. Там гэтыя аўтабаны проста суперскія. Як кажуць, ляціш валасы назад. Не спыняючыся, а тут, ай, туды-сюды, тармозіш, зноўку разганяешся. Ну, 110 нормально, можно выключать круиз-контроль, спокойно себе сунуться уперед. Пакуль што каля Вільні нас даволі нармалёва атрымаецца трымаць сваю хуткасць, ужо потым будзе трошки складаней. Trzymaj się lewej strony. О, ўжо пазіхаць пачалі. Чакайце, трэба будзе зірнуць зараз на мапу, ці ёсць на нашым шляху хуценька. Гэта перша, гэта зразумела, а далей. Вось тут, калі што тут станем адпачываць. Ну вось, ужо пачынаюцца гэтыя пакручанстыя дарогі. Управа, улева, то бок. І апярэджваць гэты трафік не атрымаецца нармалёва, калі будзе сустрэчны нейкі поток. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. О, аккуратно пачырванелі.
Зараз на скрижаванні налево, а потім уже там буде, наскільки я пам'ятаю, наша зона відпочинку. Куди я і розлічував попасть, трапити. Na rondzie zjedź drugi zjazd. Zjedź z ronda. Так, гэта нармалёва, нармалёва. Вочки уже заплющуються. Так, заправка нам не потрібна, то ми просто станемо відпочивати. Ось тут одразу і станемо, мені подається. Можна? Можна. Так, відпочиваємо. І потім уже тримаємо свій шлях. Далее праз Литву, Латвию до Эстонии и там уже в Финляндию. Стомленности нам повинна хапить, стаміны гэтай. Калі што, гэта не вечар. Зараз другая гадзіна ночы, то бок гэта ўжо світанак. На горизонте чырванее. Jedź prosto. Jedź prosto. Так, мы переезжаем в Латвию уже. Холера, пакуль яшчэ так цёмна, што не бачна, куды ехаць. Толькі па мінімапе арыентавацца можна. Ці трэба збаўляць, і не перад гэтым паваротам. Маю на ўвазе хуткасць збаўляць. Jedź prosto. Так, я бачу там яшчэ, так, яшчэ адзін ёсць. Перад гэтым аўтобусам. Блядь, ну канешне сустрэчка будзе, ну. А як інакш? Па-іншаму ж не бывае ў гэтай гульні. Воу-воу-воу-воу-воу. Прывітанне ўсім, хто далучаецца. Бачу ўжо 4 чалавекі. Jedź prosto. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Вы, калі што, не будьце такімі сціплымі, пішыце нешта ў чат. Я з задавальненнем пачытаю, бо гульня яна гэтая гульня, Euro Truck Simulator.
Яна акурат дзеля гэтага існуе. Каб не проста слухаць музыку і катацца па дарогах еўрапейскіх, а каб паразмаўляць з вамі. Гэта ж значна цікавей. Ёла-пала, паглядзіце, якая прыгажосць. Узыход сонейка. Стаять, паглядзіце, а? Правапійцы. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim. А мы ўсё бліжэй, бліжэй да рэгі. Мы што, праз рэгу паедзем? Там што, у Латвіі іншых дарогаў няма? Толькі праз рэгу ўсім катацца. Zjedź z ronda. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Ну вось і раніца, ўжо сонейка ўстае. Зараз будзе сляпіць троху. Цікава, а што там за гэтым буртом? О, гэта ж мора. А ну на мапе, дзе мы тут едзем?
Бачце, бачце. Які довгий шлях каля мора у нас. Гэта мне нешта нагадвае гэтую хельскую касу у Польшчы. Таксама там дарога ідзе каля мора. Jedź prosto. Так, а вось пераезд ужо у Эстонію. На мінімапе ўжо бачу гэтыя зоны. Хуценька мы калі што праз Латвію праехалі. Jedź prosto. Спадзяюся, ніхто не выскачыць мне насустрач. А мы спакойна так праедзем. Jedź prosto. Та еду. I want you to come over. I wish that you would come and give me something to prove. Won't you pull me closer? Trzymaj się prawej strony, a następnie За хутка. Гэта я за хутка ехаў, калі ж там. prosto, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. I probably shouldn't say this. I probably should erase it. I probably shouldn't say this. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, call me a fan. I'm living, give me your hand. I'm in it, yeah. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do. We've been making magic, and sometimes I can Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Skręć w prawo. trying to be patient. You look like a painting. It's so frustrating. Jedź prosto. Мажліва, ви калі-небудзь запытаецеся, а чаму гэта я езджу заўсёды па чырвонаму святлу? А таму што так хачу. Таму што штраф толькі 360 евро. А ў мяне да халеры мільёнаў. Нема сэнсу стаяць. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z lewa. Ну што, наступны прыпынак у нас будзе ўжо в порт, правда ж? З порту мы таксама трохі адпачнем, і там ужо будзе рукой падаць да Ковалы, каб адвесці гэты груз.
Так, абмежаванне 90. Мы яшчэ паніжэй гэтага абмежавання. Давай, разганяйся да 100. Як я на мінулым стрыме адзначыў, чамусьці даф ён трошки маруднейшы за Мерседес. На Мерседесе ўсё ж таки неяк ён хутчэй разганяўся, калі ён быў з прычэпам, але ў свой час ён быў маруднейшы, калі быў без прычэпу. Сука, што ты робіш? Блядь, ёбаны кот. Гэта, прабачце, у мяне геймпад адключыўся. Ой, холера ясная, каб цябе чэрці дралі. Як гэта яны робяць, холера іх ведае. Гэтыя геймпады. Усё ж нармалёва працуе, і тут на табе. Давай, давай, падрубайся зноў. Ой, хочаш сабе праблемаў? Купі камп'ютер. Добра. Так, выкручваем руль. Трэба неяк на дарогу павярнуцца. Зараз, пакуль мы яшчэ даедзем, бляха, да нейкага гораду. Цягне ці не ён? Нешта адбываецца, но нешта такое. Зачапіўся, добра. Не. А сюды? Ой-ой-ой. Вось гэта нумар. Давай-ка сюда в таким выпадку поедем по зелени. Наберем хуткость и... И что это такое? Давай, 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 что это? Зусім ніяк не едзе. О! Зачапіўся, давай, давай, зараз управа. О, выехали, добра. Дякую Богу. Дякую Богу. И все, дифференциал разблоковали, поехали далей. Так, пашкоджанняў-то у нас з'явілася даволі шмат. Гэта будзе трохі небяспечна, бо мы, калі будзем ехаць па дарозе, у нас павінен будзе калі-нікалі адключацца рухавік. І калі гэта будзе на высокай хуткасці, разумееце, што ён адразу будзе тармазіць усімі, хамаваць усімі коламі без рухавіку, і нам прыйдзецца не салодка. Што ў такім выпадку? Як выкрыцца? Адзінае, што праходзіць у галаву, гэта ехаць па правілах. Гэта больш-менш будзе бяспечна. Таму калі ў нас зараз абмежаванне 90, то з 90 гэта павінна быць максімум нашым.
У нас наперадзе, калі што яшчэ стомленасці зусім мала, так, мы не стомленыя. Мы адекватна паспеем на паром. А вось у Ковалі прыйдзецца заехаць на гэтым, на Марштадт, як яго. На месца, карацей, дзе будуць рамонтаваць, направляць нашу машыну. Там будзе шмат чаго. Пасля такой аварыі прыйдзецца аднаўляць даволі шмат элементаў. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Так, галоўнае, што выжылі. Галоўнае, што выжылі. Няхай сабе і пашкодзіліся. Галоўнае, што мы зараз едзем. Эвакуацыя нам не патрэбная была. Гэта яшчэ не горшае, што тут са мною здаралася. Просто прыгадаю, недзе там стрымоў 4-5 назад. Я перакулюся нават. Калі ляцеў так, то выехаўшы на зелёнку, я і лічу, што зараз тое самае адбудзецца. Просто выехаўшы на траву, вось так на шашы, мяне падкінула ўверх. Нармалёва так я падляцеў. Канешне, пасля гэтага патрэбная была эвакуацыя. А так, не, нармалёва бежит, слухайте, она не пошкоджена нічога было со стерном. Ніякае там кіраванне стерновое, ніколы, нічога такого, толькі вось максімум, што гэта будзе, гэта рухавік, які будзе глохнуць, пакуль мы будзем ехаць тут. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. No. Козлина, бляха. О, вітаю, Анюта, вітаю. Сёння нейкая дзіўная рэч. Да цябе далучыліся колькі чалавек? Наверное, 6. Але ніхто ні слова, ні паўслова не казаў. А потым зніклі праз паўгадзінкі. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Ты зусім трошечки не паспела. Я тут з-за таго, што ў мяне глюкнуў геймпад, у лес з'ехаў знянацку на хуткасці 90. Калі цікава, то можаш адматаць літаральна на 5 хвілін назад. Jedź prosto. Як у цябе справа ў працы сёння? Ёсць чым займацца? Ці будзеш стрым глядзець увесь час? Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto. Jedź prosto. Skręć w lewo. Так, чакай, зараз паверну, пачытаю, што ты там напісала. Можа, зараз будуць смелыя і напішуць. А, хляра іх ведае. Jedź prosto. Мне падаецца, некаторыя людзі проста прыходзяць акурат такі паслухаць усе ж тыя размовы, ці паўдзельнічаць у размовах, як ВРВ з Янам. Ведаеш так, вушы пагрэць. Ёсць што рабіць, але стрым буду глядзець. Зразумела. А Алеська прачнулася, калі што?
толькі нядаўна ведае, што яна мне замовіла, што яна хоча сама прыгатаваць бліноў Gdzie zjedź drugim белых. zjazdem. То мы з ёю з раніцы сталі да пліты і сталі гатаваць. Нядрэнна ў ёй атрымліваецца, калі што, яна малайчына ў нас. Zjedź z ronda. Ну, я таксама. Вельмі задаволены тым, што яна от сябе так паводзіць. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. З такім то ти. Skręć w prawo. А што без цябе? Зусім? Trzymaj Маць się prawej не ўлік? a następnie Ці як skręć w гэта? prawo. Skręć w prawo. Skręć w lewo. А, зараз без цябе. Przygotuj się do skrętu w prawo. Добре, до парому доехали. Зараз адпачнем тут на пароме. Szukanie nowej trasy. Добре, у Хельсінкі. А тут у Ковала. Nieważne, znajdę nową trasę. О, адпашлі трохи, акурат зараз хопіць гэтай стаміны, каб даехаць да Ковала. Там аддаць ужо наш груз і ехаць на ремонт. Каб нам направілі ўсё. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie idź dalej prosto. Idź prosto. Skręć w prawo. Нешта моя панель пачырванела. Ремонту патрабую. О, усё згасло. Усё нармалёва зноўку.
prosto. О, прывітанне ўжо 4 гледачы ж нават. Прывітанне, шаноўнае. Skręć w lewo. Калі што, мы вязем груз у Ковала, такі вось горад даволі вялікі на тэрыторыі Фінляндыі. Następnie skręć І ўжо хутенька будзем там, таму што мы толькі што прыплылі ў Хельсінкі. skręć w lewo. І нам тут засталося колькі? 266 кілометраў усяго. А падабаек 6 мне піша адное. А гэта... A następnie skręć w prawo. Гэта... Так працуе YouTube сабака. Ён нібы улічвае, калі ставіць падабайкі там дзесяткамі. І тады будзе мяняць у мяне. Пакуль я бачу толькі адное. Ох, як я люблю такія відакі. Прыгожа сабака так жыць. Відакі, відокі. Бляха, націк не туди поставив. Trzymaj się lewej strony. І я хочу жыць у вады. Ведаю, конечно, ведаю. Мне не абавязкова жыць каля вады, але каб мець магчымасць проста ў які-кольвек час прыехаць да гэтай вады, вось гэтая патрэбная. Вось як у горадні, узгадай. Сеў машыну, скокнуў, усё, на нёмане адразу. 20 хвілін на любым транспарце, ці на сваім, ці на аўтобусе, ці на ровары. Камароў карміць, калі жыць каля вады, ну вось, я аб гэтым таксама кажу. Ці рапухаў слухаць кожны вечар. На працягу весна, лета і восень. Такое сабе. Праўда ж? Бо надакучыць. А вось у любы час, у любую гадзіну прыехаць, вось гэта мажлівасць яна важная. Каб можна было проста вось нават па самому дробязнаму жаданню апынуцца каля вады. Вось гэта норм, так, згодны з табою, гэта норм. Ой, нешта я разагнаўся да соткі, трэба ж 90 ехаць. То не дай бог, рухавік заглохне, што рабіць потым, як машыну лавіць. Лахті. Лахті Ковале. Оу, 6 глядачоў, нішто сабе, прывітанне шаноўнае. Усім шаноўным людзям вялікае прывітанне. Калі ўлепіце падабайку, будзе ўвогуле проста выдатна. Trzymaj się lewej strony. Я так разумею, патроху людзі прачынаюцца, ўжо 11 гадзіна. Нейкая актыўнасць з'яўляецца, усе... Давай, куды ты глохнеш? Ну. Едзем.
Прабачце, калі што, гэта я уехаў у лес на вялікай хуткасці, бо ў мяне геймпад адключыўся. У нас зараз там каля 30% пашкоджанняў, таму мы ледзь-ледзь можам ехаць. Карацей, трэба ехаць вельмі бяспечна. Каб даехаць да Ковала, даць груз, ужо потым ехаць на рамонт, ставаць, каб направілі ўсе пашкоджанні. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, тим часом 146-145 кілометрів вже зосталося. Ну, заводися. А хто ведае, чаму ў Скандынавіі такі нізкі ліміт хуткасці? Чаму 80? Чаму не 90? Няўжо гэта так моцна ўплывае на бяспечнасць руху па гэтых шляхах? Бо я памятаю, калісьці даўно, там у нулявыя годы, я глядзеў тэлевізію польску. Так, як разумееце, яшчэ з тэрыторыі Беларусі. Дык карацей, та вось яны акурат у гэты момант яны прымалі норму, каб перамяшчацца ў межах гораду з хуткасцю 50, а не 60. А ў прыдамовай тэрыторыі, ну, з такіх тыпу спальніках там, дзе шмат людзей жывуць, ну і, канешне ж, гэтыя асабістыя вось гэтыя дамы, ну, карацей, не ведаюць, як гэта называецца. Вось, то каля іх увогуле 30. І пры гэтым яны аперавалі тым, што прыводзілі ў прыклад статыстыку, якую мелі ад заходняй Еўропы. Што тыпу зніжэнне, гэта было з Францыі, калі не памыляюся, зніжэнне хуткаснага ліміту ў межах гораду да 50 прыводзіць... і яшчэ выкарыстанне штодзённае ці агульнадзённае бліжняга святла, яно прыводзіць да зніжэння выпадкаў гэтых няшчасных ажно на 30%. Вось. Гэта я так памятаю. Магчыма, недзе памыляюся, але ўсё роўна вось такое нешта ў памяці засталося. Вось, за гэтыя 20 гадоў, якія ўжо мінулі. І насамрэч, я памятаю, калі я пачынаў машыну вадзіць, так, калі правы атрымаў, там першыя разы ездзіў, то сапраўды, што тычыцца бліжняга святла, гэта варта выкарыстоўваць, бо ў мяне было 2, можа, нават 3 выпадкі, калі я проста не заўважаў шэрую машыну у пахмурнае надвор'е. Вось. І лічу, што бліжняе святло магло б выратаваць гэтую сітуацыю. А вось тут чаму 80? Я не разумею. Хто ездзіць хуткасцю да 50? Ну дык ездзяць людзі. Ну то как і як гэта не ездзяць? Ездзяць. Калі вось мы з табой жывем у Беластоку, мы з табой ездзім 70 толькі там, дзе гэта дазваляецца. На вялікіх гэтых дарогах, якія маюць 2 пасы у адзін бок. Вось толькі там, да і там вісіць ліміт 70, калі што. А па ўсяму гораду, вось, напрыклад, калі мы ездзім праз цэнтр, мы што з табой летаем 60 нават? Не. 50 ездзім, як і ўсе.
І тої самої лічиться інших кавалків городу. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Не, что у нас, слухайте, расход палива занадто высокий. Паўбака ўжо. Ці гэта з-за пашкоджанняў? Толькі ад светлафора да светлафора, маеш на ўвазе 50? Ну дык гэта ж комплексная гэтая мера. Яны ж менавіта так і робяць, падвышаюць бяспечнасць. Тым чынам, што ты не можаш разганяцца да максімальных хуткасцяў. Як кажуць у нас у Беларусі гэтыя зялёныя хвалі. Што ты тыпу стартуеш там і трымаючы адпаведную хуткасць, ты ляціш на ўсіх светлафорах на зялёную. Тут не, тут так не працуе, бо яны наўмысна робяць так, каб ты даехаў да наступнага светлафору і зупыніўся. Запаволіў свой рух і гэтак далей. Гэта зноў працуе на тое, каб падвысіць бяспечнасць на дарогах. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Так, добра, мы ўжо на месцы, лічу 6 кіламетраў засталося. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jesteśmy na miejscu cali zdrowi. Ебой. Привезли. 21 з 24. Усё добра, усё пакуль што ідзе па плану. Планы, калі што, мы стваралі сабе самі. Пуцін нам не дапамагаў, а таму у нас все атрымліваецца як як і належыць. Так. Сюды continue. Трэба вярнуцца за Стэрно і ад'ехаць да рамонту. Так, дзе тут рамонтная майстэрня нейкая? О, бач, тут. Паехалі туды. Okej, ruszajmy. Ужо потым будзем шукаць сабе наступны кантракт. Зараз трэба адрамантавацца. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Jedź prosto, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Цішый. Зараз уже доедем, чакай. 28 километров засталося. Не психуй.
Зновку лічильник упав до 2, а потім зновку 6. Привітання усім, хто долучається. За ваші подобайки велике сердечне дякую. Zjedź w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, постоїмо трохи. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Так. Skręć w lewo. Сюди. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Добре, доїхали. До майстерні. Зараз уже нарешті відремонтуємося. Jesteś w celu. Хіба що тут ми і відпочнемо перед тим, як брати наступне завдання. Так. О, 21 відсоток. Добре. Так, треба зараз припаркуватися, відпочити і потім шукати нову здачу. Відпочиваємо. Так, неблаго було б знову навести сюди. Уколвала. Уколвала. Печка, давай, ось. Шукаємо більйо. І ні холери нема. Ну что ж, бывает. Як кажуть, американці говно здараються. Так, у нас залишилося у Тартура Ренат. Так, і у Шауляй Ренат. Ось туди і поїдемо, коли що. Так. Шауляй мається, добре. І Тарту мається. А що дорожейше? Який довгий шлях, мать моя женщина. А може і поїхати Шамуні? Гэта откуль? З Лієжу? З Бельгії аж но. Поїхали, чому ні? Переносимся у Лієж. Ой, чекайте. Зараз забудуся і не адзначу. Треба ж на своє магічне папірце гэта все адзначить. Ковалу. Добре. Jedź. Так. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Гэта колькі мы краін зараз праедзем? Пачнем з Бельгіі, потым Германія, потым будзе Польшча. Так, пасля Польшчы мы куды? Цікава, будзем заязджаць, там шлях нам будуюць праз Расію ці не? Давайте паглядзім потым, калі возьмем жылу мову. Праз Калінінград.
Bo звичайно ён так і будує гэты шлях. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się lewej strony, a następnie idź dalej prosto. Idź prosto. Ух, я тільки зараз зауважив, що DAF, оказується, розогнався до 132 кілометрів. Нічого собі. Коли що, Мерседес тільки до 120. Ну, коли з гори кинуть його, то він до 122 розганявся. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Ось гэта хуткасць. Цішэй, цішэй, не нервуйся. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, недзе тут павінен быць паварот. Вось ён. Тріт. Трітвуд. To była miła przejażdżka. Прикольная назва, прикольная. Все, поспели. Добре. Do roboty. Так, яшчэ раз колькі краінаў мы праедзем. Так, трэба ўзяць спачатку груз, потым ён намалюе нам шлях. Дзе наш прычэп? Што не бачу, як ён стаіць. Ага, вось туды стаіць галавою, добра. Wybrano cel podróży. Так, на место трэба разварочваць. Не, што сабе. Ой, халера, ясна. Добре, вырулілі. Так, шлях. Толькі ж краіна ўсё ж таки. Так, Бельгія, Германія, зразумела. Польша. Ну, конечно, он будзе нас весці зараз праз Расію. Літва, Латвія, Естонія. І ў Тарту, правда? І ў Тарту. Краці, гэта колькі краінаў мы праедзем? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 краінаў. Ёлы-палы. Калі што я ў сваім жыцці ніколі не праязджаў столькі адным махам. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Амаль што 2000 кіламетраў нам трэба праехаць. Гэта прыблізна 2 начоўкі па дарозе. Будзем 2 разы спаць. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Опс. Треба сюди. Skręć w prawo. Empty hearts and neon lights, playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. І собака подлізла. Zjedź w prawo. Бляха, така вже темрява, нічого не бачу перед собою.
się prawej strony. Ой-ой, запутка. Коли что, уже 2,50. И... А, ну так, это у Балтийских краинах уже світанок. Тут jeszcze темно. Мы все ж таки на заходе Германии пока что. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Skręć w prawo. Анюта пише цішиня. А чому цішиня? У сенсі того, що ніхто нічого не пише і не каже. А як же ж музика? Музика ж грає. Нема на трансляції гэтых людзей, якія звычайна пішуць нешта. Ёсць толькі тыя, хто слухае. Так, змясціцца. Ага, нехта там стаіць. Ці хто, ці што, навошта? Чакай. Zjedź w prawo. Гэта пажарны разлік, но мы аб'едзем яго. Яны не павінны нам тут перашкодзіць. Мы павінны праціснуцца праз іх. Не. Не, у гэты раз яны тут сталі так, што не праціснуцца. Ой, так. Чакай. Ага, я ведаю як. Зараз мы сюды. Не, я не ведаю. Холера, яны перакрылі ўвесь праезд. Давайте паспрабуем праз гэтых людзей праехаць. А вось атрымаецца. Не. Ой-ой-ой. Так, ну што ў такім выпадку прыйдзецца шукаць аб'езд нейкі. Так. Прама, ці варта прама ехаць? Не зусім. Не зусім. Так, толькі там разворот можна зрабіць. Вось тут зрабіць разворот. Выехаць у адваротным накірунку. І потым вось сюды нырнуць вось на гэтае кольцо. І паехаць у адпаведны бок. Але там таксама можа
Да выкрути руля, ты потом уже едь. Але там так само може стоять, коли што. Гэты пажарны разлік. Ну вось яна аварыя, вон там стаіць машына, якая пагарэла. А як мне сістэма перабудавала шлях? Раз Оснабрюк. Ну, няхай. Давайте так і поедем. Калі б я быў без прычэпу, я б тут вярнуўся. Просто задам бы прыехаў. Ось сюды адразу хлоп направо і задам бы праехаў бы да калец гэтых, там бы ўжо павярнуў куды трэба мне. А з прычэпам трохі складаней. Ну што, раніца наступае ўжо. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Skręć w prawo. Якое неба прыгожае ззаду. Вось на гэтым люстэрку бачна. Ну гэта на камеры, калі што. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Пачакаем. Бо шкода у нас не ездзіць на чырвонае святло.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Tak, dobra, wyjechali już z этого Оснабрюка. Zaraz będzie trochę легче. Jeszcze повернуться на эту головную шашу треба ніяк. На якою нам не дали виїхати одразу. А ось уже виїзд на шашу. На основну худкісну шашу. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так, набираем худкость и вертаемся на свой режим, так бы мовить, худкостным. Каб доволі хутка, як могла хутка проехать Германию, опинуться у Польщі. О, 120, нормас. Так, єдине, що мене зараз хвилює, це те, що у нас залишилося хіба що 20% там недзе стомленості. Ну, гэтага хопіць яшчэ на гульнявых 2-3 гадзіны. Можна будзе праехаць спакойна. Trzymaj się lewej strony. О, при гэтым... Ну, добра. Добра.
Паліва павінна хапіць. Паліва павінна хапіць, і нам трэба будзе ў такім выпадку адпачываць на паліўнай станцыі. Вось яно што. Я забыўся, бляха, пра гэтае паліва. Трэба ж было заправіцца. Заехаць недзе так. Паглядзім мапу і трошкі складзем план на... Вось тут можна адпачыць. Гэта першая зона. І другая зона нам таксама падыходзіць. Ці трэцяя будзе далёка. Недалёка, недалёка. І там, і паўсюль, карацей, на ўсіх трох. А апошняя таксама, там была паліўная станцыя, то есть, то бок, мы паўсюль зможам заправіцца. Так, 1556. Слухайте, ну насамрэч, то можна і на першай нават зупыніцца. Яна у нас абсалютна шэрая была, правда ж? Мы заправімся. Толькі вось я з прычэпам усю яе цалкам не зраблю, што жоўты. Я ж не змогу пакруціцца там, як проста на цягачы. Таму. Адзінае толькі, што мяне хвалюе зараз, гэта тое, што ўзровень паліва ён падае вельмі хутка. І вось толькі з-за гэтага я б, напэўна, і хацеў бы спыніцца на першым. На першым гэта прыстанку, дзе мы можам адпачыць, а заадно заправіцца. Так і зробім. Бо ўзровень паліва ўжо зусім нізкі. Так, а тое, што я глядзеў на кіламетраж, то бок 1500 кіламетраў, ўсё роўна гэта прыйдзецца адпачываць яшчэ раз па дарозе. І акурат гэта будзе там пасярэдзіне, плюс-мінус. То бок яно нам не пашкодзіць. Ось ён наш прыстанак. Зараз будзем прыпынак. Прыстанак гэта з польскага ўжо. Прыпынак, на якім можна заправіцца і адпаведна адпачыць. Так. Jedź prosto, przeliczam trasę. О, іншая справа зусім. Зупыніліся, заправіліся. Колькі у нас улезе? Мне падаецца, больш за тонну павінна ўлезці зараз. Не, 540, а то мне такі малы бак на дахе. Ух, нешта я тут памыліўся, калі браў гэты цягач сабе. Чамусьці лічу, што бак у мяне павінен быць больш за тонну. А аказалася не. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową Ай, trasę. бабу, не скуголь. Едем. Так, добре, зупиняємося. Відпочиваємо. Давай, далей. О, середина дня. 16:30. Акурат посеред ночі спинімося, каб відпочити. О, ВРВ з'явився. Привітання тобі, шановне. Як твої справи йдуть лятуть?
знайшов час забігши на стрим. Так навалилося все на твою бідну голову, що треба час шукати уже. Клієнти крутяться, да, мутяться. Ну добре, коли клієнти крутяться, так, все правда. Грошики мутяться на гэтай подставе. Як кажуть, чим больш, тим лепш. Я заўсёды кажу, што калі я натрапляю ў маю кішэню, яно заўсёды пойдзе на добрую справу. Гэта я так, сціпленька. Доброму чалавеку на добрую справу, карацей. Мы, калі што, вязем з Ліежа ажно у Тарту. Даволі далёкі трып у нас, яшчэ будзем адпачываць адзін раз. Недзе там у Польшчы, ў Літве. Хутчэй за ўсё. Так што за сёння, як і заўсёды, выканаем дзве гэтыя замовы у межах Industry Standard. А дарэчы, я ж табе не распавядаў. Я ж знайшоў памылку, дзе я там крыжык паставіў. Зусім разабраўся, дзякуючы таму, што мы ўсё гэта рабілі на стрымах, таму ўсё ў парадку, разабраліся. А ты мне прыгадай, бо ты не чэкаў, я бачыў там Discord. У нас на чацвер з тобой ўсё як плануецца, праўда ж? Знайшоў, так. Но чацвер у нас з тобой як і планавалася. Бо то бок мы з тобой будзем па снегу бегаць. Добра. Як заўсёды, а 10 недзе спішымся і пачнем патроху. Заўтра яшчэ будзе, я, канешне, у сераду буду у нуліну. А што такое, уже запланаваў сабе паход у месца, дзе ў нуліну афармляюць людзей? Здароўе пакуль табе дазваляе. Гэта ты ўжо з сябрамі будзеш сустракацца, прастаўляцца? Ці так проста нагода нейкая іншая? Калег з новай працы на знаёмства. О, малайчына якая. Просто, як кажуць, абразчык. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Так, трохи скінуць хутасці, каб не апынуцца ў бар'еры. Мажліва, табе будзе цікава ВРВ, а мы запланавалі пакуль што на заўтра Хелдайверс увечары.
Того, калі ты будзеш ужо ў рэстарацыі нейка там хляць, то, канешне, толькі ў запіс паглядзіш. Але я спадзяюся, што ў нас усё ж такі тое, што запланавалі, яно адбудзецца ўчасна, бо пакуль што вожык яшчэ не адпавядаў. Нават забяжыш. Ну, паглядзім, яшчэ гэта не дакладна. Я буду ўсё роўна рабіць анонс нейкі, каб ён вісеў. Вось калі анонс з'явіцца, то гэта ўжо будзе больш дакладна. Калі ён не з'явіцца, і маю на ўвазе вожыка не з'явіцца, пакуль стрым скончыцца, мы гэта не абмяркуем, тут трэба будзе недзе там на Патрыоне ці дзе яго лавіць. Бо заўтра ўжо застанецца мала часу, каб анонс нейкі афармляць. Давай, хутчэй уже. Перакінуцца трэба. О. Все ж таки прыемна ездзіць па Германіі, бляха. Топіш тапку сваю ў падлогу. 100 км на гадзіну і ўсё, ніякіх праблемаў. Гэтыя кіламетры зжыраюцца кожную секунду. Так, а гэта што? Гэта мяжа з Польшчай ўжо? Так? Ну так, вось ён польскі флаг ужо лунае. Нам трэба тут ціхенечка ўжо. О, заехаў у Польшу, адразу грошы давай даставай.
prosto. Так, это мы что, уже до Познани наближаемся, те что? Не, это просто еще одне зборище. Зборка податі. Ой, заходка. 52 євро. Халера вас бери, бляха. Jedź prosto. Так. По-перше, нам хутко з'їжджати, Strony, a następnie zjedź w а prawo. по-друге, треба заховувати хуткость, бо тут камера. А, или гэта дробязь. Головне, що з'їжджати треба. Skręć w lewo. Так, мы уже каля Познани. Так и есть. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Бляха, праз гэтыя гарады адны і пакуты ездзіць. Каля Познані ўжо калі што даўным-даўно зрабілі аб'ездную, навошта распрацоўшчыкі яшчэ не імплементавалі гэтага. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, тим часом у нас уже полова стомленості. Хутка. Все йде доволі хутка. Зараз поки ми пройдемо по этой Польщі, там уже Росія почнеться. Єдине тільки, я сподіваюся, що ми проїдемо Росію, будемо відпочивати все ж таки у Литві, ці ні. Можливо, навіть до Латвії під'їдемо уже ближей. І у таким випадку складеться як мага лепш. Зараз 1000, ну хоча б 300 кілометрів треба проїхати. Как засталося 700, а лепі 650, бо у Балтиці кепські дороги. Доволі много скрутов. Да і хуткость прийдеться тримати на узровні там 70-80, коли не помиляюся. Хотя б 80 ехать, слухайте, то 70 занадто уже мородно. Ух, зараз такі петлі напереді. Ой, да, дорога петля, не бараканейка.
Ось заїхали, бляха, в Польщу з Германії і одразу заповолився рух. Холера, уже кольки едем, еще 975, ну які там 100 кілометрів тільки проїхали. За такий довгий час. Село некое. Ну не село, так ладно, это все ж таки местечко некое. Але навіть без назову. Просто местечко. Со світлофором еще. Ай, холера, возбери, не буду. Не, придется стоять. Prosto. За гэтага цірача. Так, давай 90, 95. Ай, холера, там знову поворотники. Поехали потроху. Не, придется хамовать с 90. Его не пройдешь. На редкой высокой хуткости. Придется снижаться до 80, так? Jedź prosto. Так, сподіваюся, що нікого то не буде. Насустрач нам. Добре. Одного проїхали, зараз другого. Иди сюда, маленечки мой. Так, добре. Яшчэ б лепш было, калі б можна было захаваць гэткую хуткасць, але ж зноўку там павароты. Прыйдзецца скідаць до 80, правда ж? Ну, плюс-мінус. Так, тым часам 878, добра. Яшчэ 200 кіламетраў можна праехаць і спакойна шукаць сабе зону адпачынка. Ці пачырванець і потым уже шукаць. Карацей, паглядзім. Так. Хутка поворот аж на 90 градусов. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo.
где-то я чихнул, коли что. Пробачьте. Jedź prosto. Дякую, Верва. Я чомусь ти подумав, що ти вже сошов. А у тебе синій ланч зараз уже? Повинен вже бути вже на обіді. Чи може вже скончився? Jedź prosto. А, ти просто запустив стрім на фоні. Зараз працюєш, молодчина яка. Ой, холера, хіба що ми наблизили... Ой, чекай. Что это за повороты тут такие? Нічого не бачно навколо, как поглядите в оголю, что это за местина. Просто дороги. Jedź prosto. Так, уже выкрутили гэтыя повороты, холера их. Так, калі я добра памятаю, то мы уже наближаемся до Калининграду, до мяжы з Россией. Przygotuj się do skrętu w lewo. Где гэты поворот налево, чекай. Skręć w lewo. Так, вось ён. Так і ёсць знак. Падпавядае нам тое, што мы наближаемся да памежнага пераходу. Ой, зараз будзе мытня. Дагляды, рэнтгены. Часу згубім фалерную колькасць. Так, і судзячы па стаміне, нам прыйдецца начаваць на тэрыторыі Расіі. Недзе там знайсці сабе прытулак. Нехта едзе. Вось тут можно тебя обогнать? Можно? Что я пытаюсь? Я, конечно... О-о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 . Ось так ось. Супер. Дякую, Вова. Усё атрымалася. Але амаль не ўпісаліся адзін у аднаго. Так, палевная станция. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Что это такое? Нечакано такі поворот. Чомусь на мінімапі він виглядав інакше. А ось і мяжа вже. Добре.
Ух. Я б сказал, мы бы залетели на эту межу, не просто проехали. Так, як заўсёды, пашпартны контроль. Тормози. Оп. Готово. Поспели. Так. Так, ну что, мы уже на российском боку. Тим часом, колькі у нас стовленості, хіба що 5-10% засталося. Так, а де тут можна відпочивати після яє? Нічого нема на шляху. Ось тут можна буде, добре, підходить. То, що я там знайшов, воно підходить. Так. Что, першасный догляд? Давай. Спадзяюся, нас не пошлют в гэтыя ангары, дзе там рентген и все остатнее. Przygotujcie do skrętu w prawo. Skręt w prawo. Добре, проехали. Усё было больш-менш лагодна. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Так, недзе тут недалёка быў, калі не памыляюся, ўжо гэтая зона адпачынку. О, пачалі пазіхаць. Але хутка павінна ўжо даехаць, патрывай трошкі. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Jedź prosto. Так, мы ўжо пачырванелі. Так, дзе ж тая зона? Нешта я заблукаў?
Я ж не повинен был з'їхати нікуди, правда ж? Я ж ніде тут повинна з'явитися вже. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Так, добре, ось він з'їзд нарешті. Skręć w lewo. О, і світати вже починає. Так. Ну де ж яна? Яна ж вось повинна бути, ні? Советск, Рига. Назвали ж, бляха, город Советск. Так. А, за нами менты едут. Ты погляди на них, а? Слушать, КДБшники проклятые. Где гэтая зона? Халера веберы, ну. О, дякую Богу, она уже за поворотом. Na rondzie zjedź drugi zjazd. Zjedź z ronda. Так. Прибери, калі ласачка, гэтае паведамленне, дзякую. Вось яна, гэтая зона, нарэшце даехалі. Дзе мы тут можам спыніцца, а? Чух. Трэба ўзад. Гатова. Адпачываем. Ну вось і добра, ўжо 12 гадзіна дня. І колькі кіламетраў засталося, ну-ка, пакажы. 600, супер. Па такіх дарогах 600 гэта тое, што трэба. Так бы мовіць, больш нам і не прапанавана. Зараз іх праедзем і будзем ужо скончваць. А, тым больш мне засталося 20 хвілін. То бок павінны яны паспець.
Алекс М, привітання тобі. Перший раз тебе бачу. Przygotuj się do skrętu w prawo. Почекай, зараз поверну. В этот поворот ты прочитаю, что ты написал. Skręć w prawo. Сашок, гони, худшей. Направо, не улево. Опа, вот так. А это что? А гэта, я так і разумею, Сашок, гэта ж было у серіяле «Дальнобойшчыкі», правда? Я пару серый глядзеў, але халера ўжо колькі часу мінула з тых часоў. Я ўжо не памятаю, калі гэта было. Можа, гадоў 20... 23, 22 таму. Ты не пригадаеш? Я правы ці не? Skręć w lewo. Ага, супер. Зразумела. Не, добры серіал, калі што быў, мне падабаўся. У той час, я памятаю, яшчэ нармалёва так круцілі гэтага Рекса нямецкага, ён мне таксама падабаўся. О, мы ў Нарву прыехалі, правда ж? Гэта ж мост пра Нарву, праз Нарву. Холера, якая она шырокая. Нямецкі Рекс. Топ, згодны. Гэта ведаеш, калісьці... А хто гэта рабіў? Ці... Не наша Раша рабіла параўнанне нямецкага Рексу з гэтым расійскім. А хто там быў? Чакай. Ой, большая розніца. Хіба што такое было шоу некалі. Калі яны рабілі гэтую пародыю на расійскі Рекс, і ён там браў маркер у зяпу сваё і пісаў на дошцы. Дзякуй, удачи. Мы уже скончили, амаль што, глядзі, 556 километров. Мы 2000 проехали уже. Уже скончивать будем праз 15 хвилинов, плюс-минус. Ну, карацей, довезу до мэтавай кропки и отдам груз. Тут, як кажется, уже зусім мало засталося. Але уже і притомився, слухай, вже 3 година йде стриму. Треба буде і скончувати. Trzymaj się lewej strony. Так, кольцо. Чекай, занадто хутко. Na rondzie zjedź pierwszy zjazd.
Так, хутка з'їзд, бачу вже. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Клайпеду, ми у Клайпеду їдемо. Дивно. W prawo. Так, тим часом 470 зосталося кілометрів. Це добре, добре йде. Покуль що. Не надто хутко, 79 км на годину, але все ж таки не стоїмо. Na rondzie zjedź pierwszy zjazdem. Zjedź z ronda. Так. Ну что, протиснуть можно ці у подлогу? Ці будем так волочиться. 70, 80. Давай. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Ух, як довго розганяться до 90 кілометрів. Каб вас черти побрали. Тільки поглядите на это. О, мы уже до Латвии доехали. Мы уже Литву проскочили. А хай их все ж таки там же ж от Калининграду до Латвии зовсім трошечки. Лучше, что сбоку проскочили, готові Литву, все. Як кажуть часом, коли добре розогнатися, то перескочить можна. Не то, як проїхати. Так, заповольваемся. Тут под 90. Skręć do skraju w lewo. Поворот. Skręć w lewo. Добре, що нікого нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Придется чекать. Скуль поедем? Ось он. Бел, червоно-белый. Які пригожі, а? Пуска по Беларуси такие были. Ну, пригожость. Не то, что у нас блакитные с зеленым. Ну, бляха. А бел, червоно-белый виглядає. Аня так само згодна. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Толькі ён шэра чырвоны быў. Ну, гэта ведаеш, гэта ад старасці. Белы стаў шэра.
Не, ўсё ж таки непрактычна, калі афарбаваць ось у гэты снежна-белы, разумееш жа ж? Трэба ўсё роўна нейкае адценне, ну брудны ж белы, вось так лепей. Бо сапраўды так непрактычна. Бо ён маркіс. І калі нешта там, ды нават іржа гэта, яна ж выступае на белым колеры, і відаць здалёку ўсё астатняе карцей. А такое трохі шараватае, вось гэта так падыходзіць. Значна лепш. А, вось мяжа. Я там памыліўся, вось мяжа Літвы і Латвіі. Idź prosto. Trzymaj się prawej strony. Idź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, добра, 320 засталося яшчэ ў нас кіламетраў. Кожны раз усё бліжэй ды бліжэй. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. А вось і рыжскае вадасховішча і ГЭС. Мы каля Рыгі. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
przy lewej stronie. Так, прабачце, гэта нейкія ёлупы тут пад вокнамі маімі сталі нешта пілаваць. Ну і як гэта называецца, а? Не чуваць было? А, ну добра, калі так, буду ведаць у наступны раз. Зато і мне было чуваць. Пілавалі нармалёва так. Прыйшлося нават зачыніць фортку. Все равно тут зачыніць трэба на пару хвілінаў, бо засталося 200 кілометраў. Idź prosto. Так, яшчэ адзін выехаў. Штосьці мне везе. Шанцуе на вас тут сабакаў, якія перашкаджаюць нармальна праехаць.
124 кілометри. Давай, давай, розганяйся. Бо вже часу бракує. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Який мосток пригожий. Jedź prosto. Цікаво, ці зауважили ви там на знаку, яке було при дорозі. Було намальовано, що дорога на Тарту мається, але ні тут, ні угольні, ось сюди направо було б на Тарту. Так що прийдеться ніде про Сталін Zjedź z ronda. їхати туди. А тим часом у нас 22 кілометри залишилося. Тобто ми зовсім побач. Ось я вже бачу в стежок на мінімапі. Оу, доїхали нарешті. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Jedź prosto.
Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Ну, ось ми на місці. Добре. 22 з 24. Одразу відзначить. Каб не забыться. Адзначыць гэта, конечно ж, настрамы. Адзначыць гэта, конечно, на паперы. У Тарту привезли. Все, Тарту у нас так само закрыта. Что у нас на бягучий момент? Мы знаходзімся ў Тарту. Да і халеры з гэтым. У нас засталося 2 дастаўкі. Гэта будзе ўжо на наступным стрымы. Яшчэ раз трэба завесці ў Ковала на прадпрыемства Вільё і трэба завесці ў Шауляй на прадпрыемства Рэнат. І ўсё. Industry Standard будзе выканана. І у нас па планах застанецца толькі зрабіць Pathfinder. Ну, ўсё астатняе збочнае, гэта калі пашанцуе, хутчэй так сказаць. Вось, то бок будзем адчыняць, адкрываць, адчыняць, неважна як, але ўсё роўна рабіць жоўценькую мапу замест шэрай. А на бягучы момант з гэтым усё. Я маю на ўвазе з гульнёю. Вось. Чакай, нешта панесла. А ну, верніся. Вось так, верніся. Карацей, як заўсёды. Так, гэта на наступны раз. Як заўсёды, на бягучы момант мы скончылі. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Спадзяюся, учора, панядзелак, пачаўся для вас вельмі якасна. Аўторак будзе ягоным працягам. А мы з вамі сустрэнемся ўжо заўтра на танкавым стрыме. Пакуль.